Ну што ж, спадарства, вітаю. Я Валер Руселі, хтосьці ведае мяне як журналіста, хтосьці як блогера «Дарогу». Гэта канал «Сэнс». Гаворым тут пра тое, што мае сэнс, альбо напаўняем сэнсам. Спадарства, сёння хацеў прадставіць вам свайго суразмоўцу. Гэта заслужаны педагог Рэспублікі Беларусь, як высветлілася перад самой размовай на кухні па крэсленні. Ну і таксама Я забыўся взять медаль. Таксама па сумяшчальніцтве музыка, Музыка-аматар, пісьменнік, аматар і мастак-аматар. Аматар сэнсоўнага жыцця Лявон Вольскі. Лявоне, вітаю. Вітаю. Ну што, пагаворым пра тое, што ж такое адбылося на гэтым тыдні. Адзінае, што вось мне так здаецца, што тут па вялікім рахунку, калі пра Беларусь гаворыш, што можна папросту сходу казаць, ну, былі там рэпрэсіі і нейкія там вот санкцыі. Ну так, як в этом фильме «17 мгненняў вясны», інфармацыя для роздуму. Усе навіны, это новая інфармацыя для роздуму. Яны не навіны, гэтыя пасадзілі. Там, напрыклад, Белавуса затрымалі спачатку, а потым уже і не выпусцілі. Ну, будам яшчэ даклеілі. Нешта шыюць там, ну так. Гэта інфармацыя для роздуму. Яшчэ і Белавус, значыць. Не гледзячы на гэта, ці запомнілася штосьці з гэтага тыдня такое, вот, што вот такое? Ну, калі казаць пра свежае, я-то думаю, што ты зараз будзеш, а вось такая падзея, вось такая. У нас жа не інтэрв'ю. Ну, тым не меней, ты потым... Добра, у меня нет, тут зараз ёсць, я скажу, што давай. за апошняе запомнілася, што ёсць у нас адзін такі чалавек у Беларусі, які займаецца замежнай палітыкай. Вось ён з'ездзіў на адзін міжнародны форум і потым прыехаў і гаворыць, што ну, вы ведаеце, што сярод заходніх там розных маіх калегаў далёка не все так ставяцца адназначна да гэтых увядзення гэтых санкцый. А ёсць людзі, якія супраць гэтага. Таму будзем працаваць у гэтым накірунку. Так што, бачыце, ёсць такое нешта, ёсць нешта такое пазітыўнае, таму што вось прыехаў чыноўнік, сказаў, што далёка не ўсе, так што вось так. Толькі вось гэты чыноўнік, гэта міністр замежных справаў Лукашэнкі Владзімір Макей. Маккей. Ну да, добра, Макей. Он толькі абскубаная версія, можна так сказаць. Это Макей, які таксама, дарэчы, сказаў, што праз гэтыя санкцыі, он там шмат пра санкцыі казаў, пасля гэта шмат казаў, потому што там асабліва ніхто з ім размаўляць не хацеў, руку паціскаць. Он сказаў, што пра санкцыі Беларусь можа страціць і незалежнасць. Таксама вось. А, это уже такі шантаж. Это даўняя карта, тое, што вот калі будуце санкцыі, тады мы да Расіі ўсё тады. Дарэчы, што цікава, якраз Макей наконт санкцыяў неаднойчы выказваўся, вот гэты шантаж, он розныя формы прымае. Ён раней казаў пра тое, што калі вы санкцыі не паздымаеце, будзеце там санкцыянаваць нас, то мы знішчым грамадзянскую супольнасць. І грамадзянская супольнасць знішчана, калі такую логіку працягваць, то можа, як бы... Верыць яму можна. Наконт вот страты незалежнасці. Я пра тое, што ён далёка не ўсё так адназначна, не ўсе прыймаюць, но ясна, што у той частцы свету, куды ён паехаў на форум, там ж дэмакратыя. Таму, канешне, не ўсе далёка будуць згаджацца. Гэта не агульная палітыка такая ўжо на 100%. Хтосьці там, безумоўна, вагаецца. А можа быць, народу будзе цяжка з гэтымі санкцыямі. Так адзін чалавек так сказаў, а ўжо далёка не ўсе. Это ж адтуль чалавек прыехаў, ён-то, напэўна, знае, што гаворка. Між тым, наконт гэтых санкцыяў, тут, ну, вось тэма санкцыяў, она настолькі, як бы, аб'ёмная, што тут можна разбіраць абсалютна розныя кірункі. Па-першае, наконт страты незалежнасці, ну, слухайце, не праз санкцыі Беларусь рызыкуе страціць незалежнасць, а праз тое, што Беларусю кіруюць гэтыя падонкі і здраднікі, па сутнасці, якія выцягваюць. Гэта не я казаў. Гэта не казаў заслужаны педагог Рэспублікі Беларусь. Гэта казаў чалавек з сярэдняй адукацыі. Я сабе магу это дазволіць. Ну і таксама наконт... Ну, калі ласка, все-таки вот педагог. Педагог скажа, што яшчэ калі пачалі выкопваць гэтыя слупы паміж Расіяй і Беларусю, і была вся гэтая рыторыка пра тое, што вось мы нішчым гэтыя межы паміж нашымі братэрскімі краінамі, вот тады яно ўсё і пачалося, страта незалежнасці Беларусі. У нас была з Расіяй мяжа, потым пачалася гэтая вся рыторыка, што мы браты і сёстры навек і заўсёды так было, і мы эту мяжу знішаем, і у нас будзе адна тэрыторыя, практычна адна краіна. Ясна, што эта рыторыка была
дзеля таго, каб потым туды залезці і там кіраваць уже ўсім гэтым. Ну, не атрымалася праз розныя фактары. Іншая прыйшла там да ўлады групоўка у нашай братэрскай сестры. Ну, цяжка сказаць, Да. хто Гэтай нашай роднай братэрскай сястры. так. Дзяржава прыйшла іншая групоўка іншая. Вось таму гэтыя все былыя памкненні, што вот гэты лядашчы Ельцин, алкаголік, а я зараз там не пайшло. Дзюдаіст. Так, не пайшло, а там дзюдаіст. І таму яно з таго часу, як выкапалі слупы, як адна краіна, як адна дзяржава, як вот адна прастора, там мытная, напрыклад, калі ўсе просто там стагналі і гналі сабе машыны хутчэй з-за мяжы, таму што вот паслязаўтра будзе ўжо это расійская мыта у нас на машыны, а да гэтага трэба прыгнаць сабе хутчэй. Ніхто не пратэставаў, все вазілі просто новыя машыны, завозілі сабе. Вось з таго часу, безумоўна, это паступовая страта незалежнасці і накіраваная на гэта палітыка. І ніхто не гарант, насамрэч. Все надо... Это гарант таго, што у нас будзе гэтая рызыка страты незалежнасці. Дакладна. Яшчэ некалькі гадоў таму я хочу прыгадаць, што калі не было вось гэтых санкцыяў, гэты псеўдагарант якраз там збіраў сваю вось эту кодлу, і ён там гаварыў, што можа быць нам давядзецца ўвайсці ў склад іншай дзяржавы. Я нагадаю, што это якраз он тады казаў, калі не было ніякіх санкцыяў. То бок рызыка страты незалежнасці, она была і раней, і она не залежыць ад санкцыяў. Наконт санкцыяў яшчэ цікава, што лукашысты яны ніяк не могуць вызначыцца, добра гэта ці дрэнна. Яны стараюцца з аднаго боку паўтараць за крамлёўскай прапагандай, таму што там таксама казалі, што там нам санкцыі толькі на карысць пойдуць. І тут частка... Арганізуюцца ўсе, адразу пачнуць вставаць о 6 раніцы, влівацца холоднай вадой. Імпартазамяшчэнне зноўку ж будзе, там і так далей. Влівацца холоднай вадой, думаць, як нам выйсці з этой сітуацыі, з Кітаем нарашчваць. Прэм'ер Галоўчанка, прэм'ер Лукашэнкі Галоўчанка таксама ж зараз пастаянна паўтарае, што санкцыі яны пойдуць на карысць Беларусі. У нас зараз будзе рост эканомікі і падзенне інфляцыі, гэта ён зараз абяцае. А разам з гэтым у нас ёсць такая група, которая ніяк не могуць вызначыцца і кажуць, што все-таки гэта дрэнна. Напрыклад, на гэтым тыдні з'явіўся такі хадзячы анекдот і ідэйны фашыст, это вось Алексей Дерман, ёсць такі, яго называюць, калі так далікатна у медыях, праўладны палітолог. Вось, хаця насамрэч гэта папросту ідэйны фашыст, які і вялікі майстар па пераабуванні, ён калісьці быў ідэйны крывіч, потым ідэйны там балт, яшчэ хтосьці, потым еўразійскі ліцвін і так далей. Ну, он вельмі ідэйны, толькі цяжка зразумець, якая ў яго ідэя. Дык вось, у яго зараз ёсць ідэя... Ні копейкі з заходнім этим... Так. Ніводнай візы, ніводнай пядзі пашпарта свайго не аддам пад варожую візу. Я думаю, что... Это скрепы. Я думаю, что это скрепы. Я думаю, что это трагедия Захада, что ён пакуль што яшчэ пра гэта не даведаўся. Магчыма, он з нашай размовы даведаецца. Там фактаў будзе ў Захада. Я думаю, будзе, ім трэба тэрмінова нейкія эканамічныя захады рабіць. Так, а што рабіць? Як мы без вот этих копеек Дермана мы будем жить? Это ж такая ўплывовая асоба, ён сказаў, і это тысячи, десяткі, сотні тысячаў цяпер не будуць падаваць дакументы на візы. Яны нават не будуць, я не ведаю, это страшная штука. Я хочу прыгадаць, што Захад ледзьве перажыў персанальныя санкцыі, накладзеныя на яго ад паплечніка Дермана. Это ёсць такі Гігін, які калісьці сказаў, што вот Нівея адмовілася спансаваць гэты крывавы чэмпіянат па хакеі. Ён нарэшце пасля 10-15 гадоў захоўваў в этой Нівеі пустых вось гэтых бляшаначак. Чаму пустых? Іголкі там з нітачкамі ляжалі. Навошта пустых? Яны ж вельмі у гаспадарцы, яны ж вельмі спатрэбіцца. Это ты выкідаеш. Скончылася Нівея, выкіну, а нармальны гаспадарлівы, руплівы гаспадар. І он заўсёды, вот іголачка з нітачкай там ляжыць. Альбо што там яшчэ можа ў Нівеі ляжаць? Штосьці лінзы там, штосьці можа ляжаць. Альбо тое, што яны там паляць, напрыклад. Таксама ж можа, в прынцыпе, ляжаць.
Ну, про гэта мы нічога не ведаем. Ну, просто гледзячы па іх выказваннях, то часам Ну, як у бы, прынцыпе, задаешься таким гіпатэтычна можа ляжаць і тое, што паліцца, і тое, што нюхаецца, можа ляжаць. Так Абсолютно. І вось як зараз перажыве Захад санкцыі ад Дзермана, незразумела. Хаця тут можна выйсці на пазітыў, улічваючы гісторыю вось там прозвішча гэтага чалавека, які не ведаю, ці ў сілу сваіх нейкіх там чарговых ідэяў альбо ў сілу нейкіх комплексаў, ён дадаваў да свайго прозвішча літару Т на канцы. І такі Дзермант, нібыта такі на кшталт Балтаў гучыць, хаця я насамрэч... нічого не ведаю, про этого человека не обознан асабліва. Дык вось, я просто хочу дагаварыць, выйсці все-таки на нейкі пазітыў і супакоіць калектыўны захад, што, ну, прынамсі, на одну лапату Дзермана у заходняй рэчаіснасці будзе менш. Ввогуле, это, канешне, вельмі смешна гучыць, калі людзі, якія асабліва не ездзяць нікуды, кажуць пра тое, што они на зло зараз ездзіць не будуць. Яны раней не ездзілі, а зараз і наогул, мне здаецца, такая крыху, не хочется сказать, высмыкнута з пальца, но там засталося па адным консуле на амбасаду. Куды ехаць-то? Куды там падаваць дакументы? Там стаіць чарга на гады наперад. У гэтых всіх, у літоўскую, я так разумею, ці будзеш, ну, карацей, гэта... Мне ще здаецца, што калі Алексей Дзерман такі ідэйны і прынцыповы антыангласакс, то яму варта выкінуць кампутер, придуманы англосаксамі, выкінуць тэлефон, які таксама придуманы на захадзе ўсе гэтай тэхналогіі, адключыць урэшце інтэрнэт, усе адпачнуць, уздыхнуць палёгкай не толькі ён. Я вось наконт інтэрнэта, чаму загаварыў, я так, як гарадзенец, мне б хацелася заўсёды вставіць штосьці гарадзенскае. А інтэрнэт это ж гарадзенскае? Інтэрнэт, ідэю інтэрнэта придумаў гарадзенец. Па нараджэнні я сабе нават выпісаў. Гэта быў Пол Бэран, у дзяцінстве яго звалі Пейсах Баран, і ён нарадзіўся ў горадні, потым пераехаў на захад у ЗША, і ён якраз падаў гэтую ідэю, вось якая легла ў аснову стварэння. Гэта ж дамасонскай змовы. Вот. Таму ад гэтага трэба адмаўляцца. Таму, Алексей, вось, хай будзе наша размова апошнім, што ты паглядзіш у інтэрнэце, і адключайся, і будзе табе як бы шчасце. Па санкцыях я все-таки хацеў, вось, я сабе не занатаваў, але мы пра гэта гаварылі на кухні. Все самыя сур'ёзныя размовы ў беларусаў адбываюцца на кухні, перад тым, як выступіць публічна. Нягледзячы на памер этой кухні, можа быць абсалютна вар'явацца ад мікраскапічнай да такой больш сучаснай. Пра гэтае стаўленне. Як ты ўвогуле ставішся да таго, што вось зараз, зноўку ж з апошніх навінаў, што як бы вось 5-ы пакет санкцыяў прыняты і анансавалі, што будзе 6-ы, і так далей. Я напярэдадні такі жарт напісаў пра тое, што у кожнага дыктатара, якому за 40, павінен быць свой пакет з пакетамі санкцыяў. Калі так жартаўліва, а калі так больш сур'ёзна, тваё стаўленне да гэтых санкцыяў, увогуле да гэтага санкцыйнага працэсу, тому што такая у Беларусі ёсць дыскусія на гэта конт. Трэба, не трэба, калі трэба як, калі не трэба чаму. Ну, мне цяжка сфармуляваць сваё стаўленне, трэба, не трэба. Мы маем тое, што маем. Мне падаецца, што гэта як бы адэкватнае стаўленне гэтых краінаў да таго, што адбываецца. Прычым, мне падаецца, што людзі, якія трымаюць у руках уладу, яны зрабілі цэлы шэраг памылак, ад якіх раней іх штосьці захоўвала. У ранейшыя гады, там, у 2001, у 2006, у 2010, які перайшоў плаўна ў 2011. Штосьці, нягледзячы на жорсткасць там разгонаў, усё роўна, все это былі нейкія унутрыкраінныя там разборкі, і на гэта Еўразвяз, напрыклад, не нарываліся на так, і на гэта Еўразвяз глядзеў так. Ой, ну, раз гэта так доўга... Спачатку глядзелі, што, ну, раз народ ўсё ж такі не даціснуў, дык не даціснуў, а потым глядзелі, раз это так доўга працягваецца, значыцца, ну, што тут зробіш? Можа, ім падабаецца? Так, ну, а тут всё выйшла за межы, па-першае. І атрымалася, што, ну, кранулі менавіта гэтае вот балючае месца. Потому што наконт самалётаў, дык гэта, ну, ва ўсім свеце, это найбалючайшае месца, это тэрарызм паветраны, гэта вельмі, вельмі, вельмі ўплывае.
І гэта адно. Потым пачалася эта кампанія з мяжой. Ну, мне здаецца, это все пачынаючы ад ковіда, все одна вялікая памылка, якая абрастае, як і той самы ковід, этымі рогамі гэтымі, і все ідзе, і это вядзе ў нікуды. Калі раней это штосьці яшчэ там былі нейкія лавіяванні то туды, то сюды, дык цяпер вось гэта аднавектарная палітыка, Расія наш сябра, а гэта ўсё астатнія ворагі. Ковід, ніхто не хварэе, все нормально, все вакол хварэюць, все это все бачаць, самаарганізацыя народа, потым выбары, якія маглі быць праведзеныя, ну просто філігранна. І мы бы ўсе паверылі, што сапраўды не дацягнулі, сапраўды гэтыя 65%, якія гарант набраў гэтым разам, не пасадзіўшы ні Ціхановскага, ні там Бабарыку, а вот все сядзелі, і атрымалася у гэта 30, у гэта, а вот у гаранта 65. Ну. Левоня, ну ты разважаеш як адэкватны чалавек, а мы ж Не, маем я просто як педагог. Я гэтую сітуацыю як бы аналізую, а атрымалася з-за таго, што у кагосьці такі, мякка кажучы, парадаксальны характар. Атрымалася так, што усе гэты чамусьці ну, не спушчані з поля, всіх пасадзілі на доўгія тэрміны, а ў гаранта атрымалася 80. І, ну, мякка кажучы, потым пачаліся гэтыя ўсе разгоны, якія былі больш жорсткія, цяпер ужо і з забойствамі, і на гэта ўжо не маглі глядзець, як раней, ай, ды хай сабе, а тут яшчэ і вось гэта, плюс самалёт, плюс мяжа. Ну, таму санкцыі, ну, што? Я в мінулай праграме тут на сэнсе размаўляў з палітолагам Андрэем Ягоравым, і я там параўнаў, што Лукашенко, ён такі нагадвае абсцэс, які як бы на яго не звяртаеш увагі, ён все больш робіцца, і потым нейкі момант это становіцца такой праблемай, якую, ну, аперабельна трэба неяк развязваць. Але зараз у мяне яшчэ нарадзілася такая аналогія з тым, што ў двары у адной кватэры жыве такі асацыяльны элемент, хатні тыран, які вось раней ён спачатку там біў там жонку сваіх дзяцей там і так далей, але гэта было ў межах кватэры, і ну як у нас у беларусаў прынята, ну это як бы, а мы як бы і не лезем асабліва, што там у іх робіцца. А зараз як бы вось сітуацыя, калі ўжо пачаліся праблемы з дыктатурай беларускага разліва і за мяжою, то атрымліваецца, што гэты буян пачаў ужо гадзіць і пад дзверы суседзям, і там пайшоў, зламаў пясочніцу, там, ну, атрымліваецца вось так. Там так. дзеці суседзяў гулялі ў этой пясочніцы, ну, ясна. На пачатку яму проста гэтаму буяну, які там штодзённа даносіліся дзікія крыкі з-за дзвярэй кватэры, спачатку, безумоўна, там месяц, там, можа быць, некалькі месяцаў, як у нас прынята, людзі, ну, максимум маглі пайсці в ЖЭС і выказаць заклапочанасць. Ці па батарэі там крыху пастукаць. Таксама заклапочанасць. Лёгкая заклапочанасць. Резолюцыя батарэі да резолюцыі. З ЖЭСу прыйшлі і сказалі, ну, калі у вас клеіце разборкі, так цішэй, калі ласка, это рабіце. Ну, ладно. Ось. А потым хтосьці, ўсё ж такі, не гледзячы на это, ну, вечна трываць немагчыма, сказаў, Міша, что ты там такое устраиваешь? Ну, ты угомоніся ўрэшце. Ах, так. Ты мне яшчэ будзеш, да ты сам паглядзі, што ты, да ты нідзе не працуеш наогул. Ну і пайшло. Міше стало сумна са сваёй вось это, і это пройдзены этап, і он як бы пайшоў. А потым раз, і у суседа дзверы што-то падпаліліся. Правильно ты сказал, пясочніцы нейкай там. І вось тут якраз пра гэтыя санкцыі, як бы, чаму гэта аналогія мне падабаецца, таму што вельмі лёгка вот санкцыі накласці на гэту аналогію. Гэты буян пачаў там зламаў пясочніцу, пачаў там гадзіць пад дзверы суседзям альбо падпальваць дзверы. А мы давайце, ну окей, не толькі па батарэях, а перастанем там прадаваць яму глазураваныя там сыркі. Альбо не будем запрашаць да нас на дыскатэку. Мне здаецца, што вот такія... І не будем запрашаць на жэсаўскі сход. Ну, напрыклад. Таму што кепска зарэкамендаваўся. Ну, мне здаецца, што вот такія санкцыі, не вырашаюць праблему гэтага тырана, яны могуць як бы... Гэта тыя, якія ёсць? Гэта вот такія вот толькі...
Там Ну, это мне здаецца, яно яшчэ не до конца все раскруцілася, бо это доўгі механізм еўразвязаўскі, там все это вельмі доўга працуе, там моцная бюрократыя, там гэтыя механізмы доўга все это адбываецца. Я это цудоўна разумею, што там далей. Я цудоўна разумею, і я разумею, што дэмакратыя, она больш павольна развязвае праблемы, чым, напрыклад, дыктатура, дзе вот адзін раз як бы вот, ну да, як той уладны чалавек, які адказвае за замежную палітыку, он паехаў туды, а там пару чалавек сказалі, ну, может быть, это не зусім правильно. Он паехаў і сказаў, а там гавораць, што это не зусім правильно. А у нас бы, каб запыталіся, все б сказалі, все зусім правильно. І ты ведаеш, і вось пра эту аналогію, вось мне здаецца, што вот чыста па-чалавечы, пры тым, што я цудоўна разумею, што там вось дэмакратыя, асаблівасці дэмакратычнага ладу, гэта не так, як у нас, але мне здаецца, што недастатковыя санкцыі. Што ўжо калі вы робіце санкцыі, то вы дзеля чаго іх робіце? Каб спыніць гэта ўсё. Каб спыніць, это недастаткова там не даваць візы там памежнікам, там этим камандзірам, а ўжо возьміце і штосьці зрабіце так, каб ён вот не адкладваеце на потым нейкі пакеты і так далей. Мне здаецца, што ну вось санкцыямі трэба больш жорстка, мне здаецца. Альбо тады іх не рабіць. Вельмі складана, мне здаецца, таму што ёсць на каго абаперціся гэтым, на жаль, гэтаму у гэтага суседа, у гэтага Мішы. Ёсць міліцыянер Вова у суседнім доме, так, які Мішу крышуе, і яны разам выпіваюць. І таму вот тут... А супраць Вовы асабліва не пойдзеш. Так, таму што хтосьці на Мішу там пайшоў, там туды у міліцыю, напрыклад, а тут Вова раз заявку забраў і говорит, ты яшчэ раз напішаш. І глядзі сам ты. Это правда. Таму гаспадарства, такая сітуацыя у нашым беларускім двары з гэтымі санкцыямі, з гэтым сямейным тыранам. Калі у вас ёсць нейкія меркаванні, як, што з гэтымі санкцыямі рабіць, альбо не рабіць і не тлуміць галаву сабе, пішыце нам у каментарах. Я б хацеў у працяг таксама, можа, гэтай тэмы, гэта тырана такого. Адзін момант узгадаць, яшчэ на гэтым тыдні, гэта вось, я не вельмі люблю, насамрэч гэта, але згадаць хачу, як бы, гэта вось, калі гэты тыран дае інтэрв'ю камусьці. Я іх не гляджу сам, я чытаю толькі вось там нейкія загалоўкі альбо нейкія цытаты, я берагу там свае нервы і час. Ось. На гэтым тыдні разышлося ў загалоўках, што ён урэшце сказаў, што Крым расійскі, я яго там прызнаю і дэ юрэ, і дэ факта, і таксама сказаў, што я папрашу міліцыянта Вовы ядзерную зброю. Ось як да гэта ставіцца? Это добрая рэакцыя. Он кажа, што з хворых нельга смяяцца. Адзін экстрэмісцкі канал яшчэ зрабіў такую штуку, што ён взяў штучны інтэлект і у яго ўзяў інтэрв'ю этого штучнага, запраграмаваўшы яго пад вось гэтага гаранта, і гэты інтэлект адказаў, нібыта ён гарант. Ты не бачыш гэтай інфармацыі? Не. Вот адзін экстрэмісцкі канал так зрабіў. Я не гляджу просто экстрэмісцкія каналы. Я выпадкова прачытаў там, я таксама не чытаю навіны. Хтосьці сказаў. Вось, і гэты інтэлект абсалютна, то есть не адрозна ад гаранта, он адказаў на все пытанні, все козлы, я маладзец, там все это было, што я гарант, насамрэч, я народны, а вы не народныя, там это усе гады, это, як заўсёды, там мразі, гніды, все ясна. Вось, наконт гэтага Крыма, мне падаецца, это адзін з шэрагу гэтых памылак ланцуга. Таму што можна было б далей стрымацца. Тут пачынаецца такое, што, наколькі я ведаю, я ж просто педагог заслужаны. Конечно. Я наколькі ведаю, то з Украіны просто гіганцкі нейкі таваразварот ідзе. Она, по-моему, на третьем месцы была. Пасля России и Еўразвязу на третьем месце стояла. Яны купляюць гэтыя гаручазмазачныя матэрыялы. Это, просто, як толькі яны... У нас чамусь яны лічаць, што это немагчыма ад этого адмовіцца. Нават электраэнергію. І у іх і так ідуць ваганні. Як это, што мы іх купляем, можа быць, не... З такімі заявамі.
то гэта народ ну, сармацкага тыпу збольшага, он гарачы. І ён можа не даедаць і не дасыпаць, і не дапіваць, а паставіць заслону. І гэта, як калісьці найгарачэйшыя з балтыйскіх народаў, літоўцы, яны пайшлі на тое, што ну і хай будзе халодна ўзімку ў хаце, а мы не будзем у России браць энерганосьбіты, а просто будзем незалежныя. Ну, вось наконт сарматаў это вельмі цікава, тому што вельмі часта гучыць пра тое, што вось беларусы, яны такі больш спакойныя, а украінцы бы такого бы не пацярпелі, як у нас, яны б там даўно, але атрымліваецца праглынулі Міністэрства, здаецца, замежных справ Украіны, яны сказалі, ну, это толькі словы, а мы там вот... Так, а што вам яшчэ трэба, каб зрабіць, каб вы ўрэшце штосьці пачалі рабіць, ну, неяк больш адэкватна у бок дыктатара Лукашэнкі. У мяне сёння такі настрой ваяўнічы, вось тут і еўразвяз не даціскае, і Украіне, мне здаецца, даўно пара вызначыцца. Ціхановскую яны не прынялі, а яны прымаюць па-ранейшаму гэтых. Хоць гэта кажуць, мы ўжо і С-400 паставілі і накіравалі таксама ў бок Украіны, і мы тут танкавыя дарогі даўным-даўно праз гэтыя палескія балоты паставілі, і Крым гэта расійскі, і гэтак далей. Што яшчэ трэба зрабіць, вось, каб гэты гарачы сармацкі народ стаў гарачым сармацкім народам? Ну, калі ты говориш про то, што туды, ну, просто все роўна любыя дэмакраты, хоць яны гарачыя сармацкія, і не дэмакраты, якія з беларускага боку, то это як заўсёды, як бы дэпутаты вырашылі пратэставаць супраць незаконных дзеянняў прэзідэнта тым, што яны будуць галадаць. Пришла ментовка, их всех выкинула, как котов оттуда, и надавала по голове. Вот и все. То же самое, что шэраг интеллигентов ботаничного типу вырашил протестовать супраць пьяного тракториста. Этих интеллигентов было 8 человек, и он один, и чомусь яны проиграли в этой борьбе. Потому что яны, а он стоял с колом, а яны ему казали... Клиласка, поводьте себя пристойно. Молодой человек, да вы пьяны, противоразеть, а раз и... І заснуў з гэтым аргументам. Так атрымалася, што ён выйграў. Вот тут тое самае. Яны ўсё чакаюць. Ну, калі палятуць самалёты Белавія ў Крым, тады ясна, што будзе рэакцыя, альбо калі будзе афіцыйная заява пра тое, што вось так. А пакуль што яны проста так, ну, мацаюць, напэўна, як. А калі это яшчэ скажам, што будзе? А яны пакуль што ўсё трываюць. Ну. Мне здаецца, вось як бы... Я сёння ваяўнічы. Я за тое дыпламатычна абсалютна, вы заўважылі. Клас. У нас, дарэчы, супер тандем, пра гэта мы таксама на кухні перад гэтым пачулі. Я не да чаго не заклікаў, нават прозвішча не. Звярніце ўвагу да нашай кашулькі. Так. Гэта, бачыце... І выпіць, а гэта і закусіць. Таму у нас нармальна. Ёсць трошкі ваяўнічая вайна і мір. Ну, мусіць жа быць Бівіс і Батхед, не мусіць быць раўнавага. Абсолютно. Дык вось. Так что давай уже по полной. Добро, так я и скажу, потому что я буду. Ну, я покуль сидел на коронавирусе, на изоляции, меня перекипело. Накипело. Дык вось. Мне здаецца, як бы усе чамусьці забываюць одну да банальна простую ісціну про тое, што дыктатура межаў не мае. І не мае паводле розных тлумачэнняў. Па-першае, вот ёй цесна ў нацыянальных межах, вось полезлі, давайте мы там самалёты будзем спыняць, давайте мы там вот праз мяжу вось этой гібриднай атакі мігрантаў і так далей. Ну і таксама дурны прыклад, ён прывабны. І это таксама вялікая рызыка. І мне здаецца, з-за гэта таксама як бы не варта займацца папусціцельствам, таму што мы згадалі Крым, Крым ад чаго з'явіўся? Таму што перад гэтым все заплюшчылі вочы на тое, што было ў Грузіі. І ўвесь час заплюшчвалі вочы, а ў Грузіі было, а заплюшчылі вочы, калі там пазнішалі тых чеченцаў. І гэтак далей. Ну давайте заплюшчваць вочы, давайте заплюшчваць вочы, толькі каб не было потым позна, каб ужо не спалілі вашую потым там вашыя дзверы там у вашым пад'ездзе. Это не наш пад'езд і так далей. Мне здаецца, што вось пра гэта варта не забываць. Ну ёсць такое. Тое, што можна было на жаль, гісторыя паўтараецца, прычым тое, што можна было калісьці ў зародку просто перарваць. Атрымліваецца, што ну это не нашыя метады, і яно ідзе далей, а потым яно пачынае всяму свету пагражаць. Мы яшчэ ў 90-х казалі, што вельмі небяспечная сітуацыя. Ну, як бы ніхто не зважаў на гэта. Ну, што
За мяжой казалі, это ваши внутренние справы. Ну, а цяпер яны эти внутренние справы як бы зрабіліся не такімі ўжо і ўнутранымі. Так і ёсць. Добра, такая у нас ваяўнічая мірная філасофія з экскурсамі ў гісторыю. Між тым, калі яшчэ браць гэты тыдзень, як і ўсе папярэднія тыдні, тыскнеш пальцам і трапіш у рэпрэсіі ў Беларусі. Вось на гэтым тыдні адзін з такіх гучных выракаў прагучаў гэта для жыхаркі Ждановішаў, мамы 5 дзетак. Гэта Вольга Залатар, ёй далі 4 гады. Чаму не 5? 5 же дзяцей. Там 5, вось гэтая Прасіла. пракурорка прасіла 5, Ага. а тут самы гуманны. Дзіўна, што суддзя, вот 5 дзяцей, так 5 гадоў, ну я так думаю. Бачиш, з матэматыкай у іх цяжка. Ну. Лепш бы, каб у іх з матэматыкай зусім было цяжка, што прасілі 5, далі 0, апраўдалі, і тым яшчэ сказалі, больш так не рабіце. Дык вось, Дарэчы, досыць рэдкі выпадак, калі ён скасціў суддзя, бо апошнія звычайна тое ж самае, тое ж самае бывае болей нават. Такого ніколі раней не было. Гэта дзікая абсалютна сітуацыя, таму што, як мы ведаем, затрымалі яе за... І вось гэтай 4 гады калоніі далі за тое, што абвінавацілі, што яна арганізоўвала дваравыя канцэрты, у якіх ты таксама, як педагог, дзе-то міма прахадзіў. Ось, это я показываю, может, мы это выражем, не знаю. Вот так само распевали там супольно гарбату, были некие шпацеры, то бок, ну, за что? А гэта сказали, что... Она вот менавіта займалась организацией дворовых мерапрыемстваў. Ёй гэта вменілі, что ты гэтым займалася, і гэта з'яўляецца фармаванне там экстрэміскае, что ты организовала, что ты навучала да дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Вось такое вось. І гэта, канешне, абсалютна жахліва. Ну, то бок нічога не зрабіла яна кепска, ясна. Она нічога абсалютна не зрабіла дрэнна, і яе пасадзілі. Адзінае, што, канешне, і такіх жа вельмі шмат у нас выпадкаў, і нават больш такіх абсурдных. Тут, канешне, не пакідае абыякавым, што столькі дзяцей, і як бы вот і як, а хто гадаваць гэтых дзяцей будзе? Кім іх выхоўваць будзе? Што это вось гэта зноку менты, которые ходзяць у школы і вучаць дзяцей, як біць там дручкамі адзін аднога. І лаяцца матам. І лаяцца матам. Это што? Каго вось гэтая дзяржава, якіх грамадзянаў збіраецца выхоўваць, калі забірае бацькоў, разбурае абсалютна тэмы. І вось мяне абсалютна з-за гэта вельмі моцна закранае эта сітуацыя. Калі так паглядзець на гэта цвяроза, без гэтага градзенскага гэтага... Нам цяжка глядзець. Так. То гэта рытарычныя пытанні. Ну, яны не думаюць ні пра што ім сказалі. Гэта як бы шрубкі сістэмы. В суддзі разнарадка прыйшла. Столькі і столькі. Она сама это ўсё не рабіла. Пракурор выконвае сваю ролю таксама. Пытанне такое, што далей яны збіраюцца рабіць у наступным жыцці. Это ж рано ці позна. Для мяне это загадка. Вот як людзі з гэтым займаюцца, ну все ж не вечныя. Ну там, ну ладно, будзем там для іх аптымістычнымі. Аптымістычны для іх, найаптымістычнейшы для іх прагноз. Яшчэ 10 гадоў. Далей што? Што людзі забудуць это ўсё? Што маці 5 дзяцей пасадзілі на 4 гады. Што забудзецца ні за што. Альбо там наогул я уже... Калі забівалі. Я буду так. Яны родныя забудуцца, так? Ті родныя, блізкія, там іншыя. на Шурка, на ўсіх гэтых людзей. Яны забудуцца, потым будуць сустракацца, як пасля Сталіна. Прывет, ну што ж ты такая скаціна? Ну ладно. Такога не... Як яны збіраюцца далей функцыянаваць? Ці ўсе яны збіраюцца ў Расію ехаць? Дружна? Так во. Па-першае, не ўсе паедуць. Мы згадвалі, калі Крым, і вось ім параздавалі мясцовым ватнікам, калі параздавалі там і на Донбасе таксама параздавалі расійскія пашпарты, там жа ўсе думалі, у нас будуць там заробкі, пенсіі там маскоўскія і так далей. Пра то, што цэны у вас такія будуць, пра гэта ніхто не сказаў, і парадкі у вас такія будуць, ніхто не сказаў. Ім жа ўсім павыдавалі пашпарты з магаданскай прапіскай. Яны у вялікіх заможных гарадах нікому не патрэбныя. Куды яны все паедуць? І яны ж усе гэтыя лукашысты не выйдуць у Магадан. Хаця хацелася б. Вот. І вось сапраўды яны як бы не задумваюцца пра то, а як ім жыць далей? Далёка не все змогуць з'ехаць. Для мяне загадка.
я разумею, што гэта не там нават не трэць насельніцтва, там і нават не 5%, но все равно это ж тысячи. Ну як ты думаешь, ну вот что будзе? Просто ты ці это будзе варыянт этой гітлераўскі, я выконваю загады. Ну і што? Ну, ты выконваў ну ладно, калі ты яшчэ там які-небудзь, я не ведаю, ваяка, там ты палкоўнік, там табе сказалі страляю, я страляў, я выконваў, ну ладно, там ну што, у цябе там адна звіліна пад фуражкай, ну што зробіш? Свет ад фуражкі. Так. Ну калі ты чалавек з юрыдычнай адукацыяй, і ты выдатна разумееш, што чалавека забралі ні за што, ну я нават кажу не пра гэты выпадак, а пра это пастаянна непадпарадкаванні, упіранні рогам там і нежаданні ісці ў альбо ў самім РУСе, калі чалавек пачынае там нейкую агітацыю за супрацьдзейнай улады, его за гэта там упякаюць, альбо ну гэта просто масавыя ілжывыя сведчанні, што суддзя этого нічого не заважае, прокурор это все. Яны все это не ведаюць, яны все это ведаюць выдатна. І гэта ну тыя ж, што сведчаць, ладно, вот іх якраз можна, ладно, як той палкоўнік з фуражкай, то гэта яму сказалі, ты скажаш, што бачу Васілія тады у столькі і столькі, это ж не столькі было, не тады, не Васілій звалі его, да? Ну все равно, ладно, виновен, 15 суток. Я быў на такім працэсе, калі Аракеляна судзілі. Яна все выслухала, там все нікуды, ні туды, ні сюды, все развальваецца, все цалкам ну, не трымаецца, нітак нават няма, все развальваецца. Да, і все замерлі, ну, зараз, конечно, продаюць. Нема справы. Да, справа якой там. Нават сказаў, нават этой міліцыянту, якого она пыталася по скайпе, он, а символики не было. Так. Ну-ка еще раз. А лозунги никто не выкрикивал. Милиционер сказал это, он, ну, да, ну ладно, хорошо, она так, и все, ну все. Добре, я вердикт зараз одразу і скажу. 15 суток. І пішла гордо. Ну, далей, вот як ці люди будуть? Тому що чоловік з юридичною адукацією розуміє, що він робить. Я у себе калісьці на сваіх стрімах, на сваім канале казаў про то, што яны яшчэ будуць молиться за тое, каб з імі не было іногда не да закона. Вот тое, што яны задалі якую планку правовога безмежжа, каб ім гэта не аукнулася, яны будуць яшчэ прасіцца, каб іх судзілі паводле закону. У судзе і больш-менш сумленныя суддзі, а не папросту нейкі самасуд, таму што людзі сапраўды гэта ну, не забудуць папросту. Ведаеш, яны, можа быць, думаюць, вось што мне прыйшло ў галаву, што яны, можа быць, думаюць, што людзі не вечныя, ну гэта зменіцца рана ці позна ўлада, але будзе штосьці такога тыпу працягвацца. А яшчэ, ведаеш, мне зараз узгадалася... Нехта будзе іншым, такога ж накірунку, такого тыпу вот этого Саўковага, як бы, ну вот, савецкія ценнасці у нас там, якіх і не існуе, ну все там, як бы, ну, все это як бурбалкі, насамрэч, тыя савецкія каштоўнасці. Магчыма, яшчэ ёсць, ну, калі ўлічыць, што яны здольныя думаць наперад, хаця я не ведаю, вось так сходу не магу не назваць ні аднаго я бацьку шахматыста. І ўсё-такі, калі, напрыклад, яны прадумаюць нейкія варыянты, то вось мне зараз узгадалася, такое апавяданне было у Васіля Быкова «Народныя мсціўцы». Калі памятаеш, там вось мужыкі ў вёсцы даведаліся, што зараз прыедзе былы паліцай, які іх кашмарыў. І от мы яго вот зараз. І вот мы яго вот, ох, мы яго тут і вілы давай возьмем, і там мы яму адпомсцім. І вось яны ўсё апавяданне там вот збіраліся, як... І паціхенечку ў іх нейкае вот адвальвалася. Потым прыехаў гэты гаспадар жыцця, такі ён багаты, заможны, все на машине. І он выйшаў, сказаў, мужики, здравствуйте. І вось гэта, дарэчы, калі ўжо адкідваць вот там гарадзенскую там ваяўнічасці, там што, вось гэта, мне здаецца, таксама такая глобальная тэма, пра якую, можа, мы зараз не будзем моцна разважаць, але пра якую ёсць вось над чым паразважаць, пра тое, што, а якія мы насамрэч, беларусы. А ці не атрымаецца так, што ну, вот, здравствуйте, як у Быкова. Ну, мне падаецца, што ўсё абумоўлена крышачку папярэдняй гісторыі, што здравствуйте, як у Быкова, перад гэтым была сталіншчына, потым быў гітлерызм. Ну, у нас лукашызм.
Ну, гэта чым не розніца? крыху не тое. У нас быў кароткі перыяд псеўдадэмакрат, недадэмакраты, кароткі перыяд. Потым пачалося гэта. І ну, гэта не настолькі ўсё ж такі, ну, няма гулага, не было. Ясна, што рэпрэсіі былі досыць масавыя. Но ясна, што народ таксама баяўся. Но мне здаецца, што як толькі будзе нейкая лёгкая адтуліна, то ўсё туды адразу пальецца. Это ўсё. Абурэнне народнае. Ух, Мы ж гэта бачылі не так даўно на менскіх вуліцах і вуліцах іншых гарадоў, што ну, стаміліся гэта ўсё. Ну, мы бачылі не папросту нейкае вот хардкоравае масавае абурэнне. Мы бачылі хутчэй стомленасць ад ненармальнасці і памкненне да нармальнасці. Натуральна. Ну, Все было вельмі інтэлігентна насамрэч. І калі пытаюцца пра там гвалтоўны, не гвалтоўны, ну немагчыма было гвалтоўны. Пра што это пытанне? Якого гвалтоўны? Што браць там вілы? Ну это смешна. А все-таки, калі вот так прагназаваць на будучыню, калі наступны раз будзе народны, а ён будзе ўсё роўна рана ці позна, гэты народны ўздым. Як ты думаеш, вось гэтыя нейкія высновы з 20-го году і ў тым ліку з падкрэсленым мірнага пратэсту будуць нейкі, не будуць, ці можна неяк прагназаваць? Нічого не будзе. Тое, што мы бачылі ў 20-м годзе, тое, што мы бачылі да гэта, это все было абсалютна спантанна. Все это было на эмоцыях. Ніхто нічога не... Як бы ўжо дзіўна тое, што людзі спадзяваліся на перамогу проста цераз тое, што яны выйшлі на вуліцы. Яны думаюць, што... Так столькі ж гадоў гаварылі, калі нас выйдзе 100 000, амонаўцы складуць шчыты і перайдуць на бок народу. Но гэта было 10 гадоў таму. Тагачасныя амонаўцы, каб выйшла тады 100 000, яны, можа быць, склалі б. Але цяперашнія, якія гадаваліся ўсе гэтыя 10 гадоў, яны ўжо зусім іншыя людзі. Я пра іншае пытаю. Я пра то, што калі будзе наступны ўздым, ці варта чакаць, што зноўку будзе так мірна, альбо ўсё-такі будуць нейкія высновы, што не дапамагло, што і 500 000 выйшла, і тогда і мы на лавачкі станавіліся. Дай Бог, каб было мірна. Потому што я не бачу, як можна узброеным людзям супрацьстаяць, ну, што рыдлёўкамі і віламі. Это не... Ну, просто будзе шмат ахвяраў. Ох, это не хацелася б, канешне. Это не хацелася. Між тым, вось яшчэ адзін момант па гэтых рэпрэсіях я сабе там адзначыў. Просто мы разважалі пра вот, а што яны сабе далі думаць і што яны сем'і разбураюць. Гэтыя людзі паводзяць таксама сябе як тэрарысты ў тым плане, што бяруць у закладнікі сваякоў. Пачалося тое, чаго як бы дагэтуль, ну, асабліва не было, прынамсі масава. Намёкі былі. Намёкі, канешне, былі, але вось, ну, гэты звер расце. І маці палітзняволенага анархіста Романа Халілова, яна стала падазраванай па крымінальнай справе, яе забралі спачатку там на 10 сотняў за непадпарадкаванне там міліцыі. Зараз ёй За ужо... тое самае непадпарадкаванне, так. Так, зараз ужо крымінальную справу за нібыта арганізацыю, падрыхтоўку дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, і ўсе цудоўна разумеюць, што это ціск на самого вось гэта анархіста Романа, і як бы і ну, да чаго мы дайшлі зараз вось, ужо да закладнікаў. Мы ўжо перажылі ўжо абвешчаныя канцлагеры, мы перажылі забойствы, зараз мы дажылі да таго, што бяруць папросту сваякоў у закладнікі, дажылі да таго, што яны кажуць, мы будзем пазбаўляць там грамадзянства, канфісковаць маёмасць. Гэта цікава, так, канфіскацыя маёмасці яшчэ. Ну, нават тут, ну, гэта як абмяркоўваць дзеянне глыбока хворых людзей і паспрабаваць гэта падбіць пад нейкую нармальную базу. Ну, я Ну, згодны, потому што гэта абмеркаванне, не паддаецца ніякай класіфікацыі. Яны ўзялі закладнікаў. Ну, ты глядзіш, это, ну, як, як Саддам Хусейн узяў закладнікаў. Ну, так же і было там, ці Каддафі, ці то нейкія там бандыты ўзялі закладнікаў. Ну, вось яны, кім яны і ёсць. Яны ўзялі закладнікаў. Яны придумали, ну, як так можа быць, я таксама, вот, у меня было такое пытанне, як можа быць, што 10 гадоў таму ты выйшаў на вуліцу, на праезную частку, ты там что-то пакрычэў, падняў сцяг, ну, 15 сутак. І то. І то можа быць штраф. Нават калі ты кідаўся камянямі, дарэчы. Калі не будзе відэа гэта, а скажа там які-небудзь міліцыянт, ён кідаўся. Я сам памятаю, як мы піхаліся з міліцыянтамі. Я ведаю такого чалавека, які кідаўся, і не было проста відэасведчанняў. А міліцыянскае, то ён кідаўся.
И судья сказал, ну, ведаеце, не доказано. Штраф великий, правда, ну все, собрались, и он заплатил. Было так, там 15 годов тому, а теперь за те же самые деньги ты на 5 годов, ты на 3. Это нормально, что они принимали просто по ходу деяния, они принимали все новые и новые законы. И потом говорят, что у нас не ваш политвязь, у нас все, это же не политическое, это все уголовники. Вы же поймите, это же уголовники. Вот у нас есть артикул, вот мы приняли. Так вы же это принимали вот по горячих следах одразу. Это лічится, это нормально все, что вы наробили. Мы бачым накручивание этой То бок ситуации. мы под базу нормальную гэта не можем подбить. Мы не можем гэта з пункту гледзячы чалавека цвярозага і з большага хаця б здаровага маральна подбіць вот этой вот рэчы, які адбываюцца, потому что гэта ну не. Але мы можем подбить гэта под логику зла. В принципе, гэта не здзіўляе. Гэта попросту, калі называеш сваімі імёнамі рэчы, ну, як бы вот, тэрарыст, ну, як дзейнічаюць тэрарысты? Ну, яны бяруць закладнікаў, там, патрабуюць выкуп, адменьце санкцыі, там, дайце нам грошай, мы мігрантаў прывезлі, но это вы вінаваты, дайце нам зараз грошы, каб мы іх адвезлі, там, і так далее. Ну, тэрарысты кажуць, дайце выкуп. Как бы, ну, вот, калі называешь своими именами, то не, логика зла. Это такие террористы, что, например, террористы взяли в закладники у будинку, ну, допустим, банка там, в концертной зале, они взяли закладников, сидят, да их приходят люди там с улады нормальные, там вести перамовы и говорят, ну, вот вы террористы, это вы террористы. Говорят террористы. Это вы террористы, а не мы террористы. Чему мы? А потому что вот вы террористы, и все. Это вы виноваты, что мы взяли закладников. И зараз дайте нам гроши, как мы вы их как бы... Вы до того, что мы взяли закладников. Вот так. Мы-то такие психично нездоровые некие террористы отрымливаются. Ну, зусім там целый букет. Так вось, ну, логика зла як бы ёсць, але от да чаго гэта логіка вядзе? Ну, як бы ў сітуацыі папросту, калі так адарвана з тэрарыстамі, ну, з імі штосьці робіць, каб... Ёсць нейкі варыянт, нейкі тут проблеск, нейкі вот аптымізму на даляглядзе. Трэба заўсёды верыць у лепшае, вот што я магу сказаць. І заўсёды ёсць, я ж заўсёды, і гэта насцярожвае, агучваў толькі такі найаптымістычнейшы з усіх варыянт развіцця падзеяў. Гэта было, на жаль, і ў 6-м, і ў 11-м. Зараз ёсць аптымізм? Аптымізм не знікае. Прынамсі, тады было меней падставаў для аптымізму. Зараз у чым? У 11-м былі такія падставы, тому што я быў назіральнікам з Олегом Хоменкам, мы сидзелі, і я бачыў, як народ ідзе і галасуе. Я потым прыйшоў у ЭТР на адзін цяпер уже там, як экстрэмісцкі канал, і я сказаў, хлопцы, я быў на участку, ну, это цэнтр, правда, горада, но большасць супраць таго, што вот мы маем. Я бачу, это просто ў вачевідкі. Но теперь то, что было, ну, это не параўнальна з тым, што было тады. Так можна сказаць, што галоўны аптымізм у нас, беларусах, саміх. Галоўны аптымізм у тым, што гэтыя людзі, якія хочуць все гэта стрымаць, не гэтую згушчонку, вот просто вот трымаць гэтую, якую уже там все рвецца просто вонкі, все гэта. Яны думаюць, што калі людзі схавалі свае бело-чырвона-белыя сцягі, калі яны там не абмяркоўваюць на працы тое, што хочацца все это памяняць, і калі вонкава все быццам бы супакоілася, і для іх это нормально. Яны лічаць, ну і вот мы придушили, задушили, построили их всех, і все нормально. А не нормально. Ніхто, унутры засталося тое самае, толькі яшчэ больш оно булькоча і клакоча, яно горш стала, таму што вы его ціснеце. Я, дарэчы, ведаю. І нават на гэтым этапе, я уже казаў тады, што шэраг памылак, нават на гэтым этапе можна было все это крышачку змікшаваць, крышачку зрабіць так, не. Рабілі толькі самыя крокі, вот такія, якія вымушаюць просто ставіцца з аптымізмам да таго, што адбываецца, таму што оно не такое, так доўга ты не пратрымаеш сітуацыю. На адных штыхах і на гэтым ціску
ні грошей не хопіць, ні імпэту у цябе не хопіць. Можа быць, у аднаго чалавека хопіць імпэту, но ва ўсіх вот этих вот, што там... Они ж так Что само ворошится не там- железные. Не-не-не, это просто інфаркт, рак і все звязанае з гэтым. Я, до речі, ведаю, чому вони ось так думають, що ось ми здушили, а там от, А там якби нормально. і все хорошо. Тому що у їх все життя, оно ж як, для галочки. Все, що в Білорусі робиться там офіційно, ну, воно ж Формальний для підход. галочки. І от зараз, якби, ну, Формальний от, підход, ми зробили. немає на вулицях, протесту нема, а протесту нема, значить, нема незадоволення, і, значить, проблеми нема. Ось. Вот мы, І ви посеяли, це- мы посеяли. Так оно что у вас погнило. Мы посеяли, вот, поглядите. Да, А урожай, мы все собрали. Так вы же там собрали некую лухту, и там погнило полову. Ну, мы собрали, все нормально, давай. То Вот. же самое, мы придушили, все, немає, протестів немає, нічого немає, все скончилося. Ну, поглядим. І ось у мене оптимізм, якби, чисто математичний. Якби, все рано чи поздно скончається, і це рано чи поздно скончиться, і з кожним днем кінець ближайший. Ну, это ясно. Есть же варианты так само до конца. Передача там... ну ладно, это уже меньше речь. У меня Давай оптимізм, якби не розбавити. у меня оптимизм чисто эмоційний, що народ готовий до зменаў. Доўга ты без гэтых зменаў, альбо бутафорскімі зменамі у нас рэферэндум Конституцыі нейкай. Як быццам у нас існуе Конституцыя, якая выконваецца нейкімі там тым, хто можа і не выконваць. Это як гаворыць, як вот я быў назіральнікам і хадзіў такі мэн, старшыня камісіі, такі циничный человек во возрасте, как вы знаете, у нас закон для всех один. И все так, да, от БРСМ, что сидели там, ну да, для всех. Да, абсолютно. Добре, яшчэ такі момант, калі мы так на такой пазітыўнай, все-таки выплыли неяк на пазітыў. Мне хотелось б яшчэ одну тэму закрануць. Она сама по сабе не пазітыўная, але жарт нарадзіўся. Зараз на гэтым тыдні чарговыя прызнанні экстрэмісцкімі там фармаваннямі, это соцсеткі Радыё Свабоды, то бок свабода ў Беларусі гэта ўжо экстрэмізм, прызнана. Таксама тэлеграм-канал Артёма Шрайбана, палітолага, прызналі экстрэмісцкім. І вось такі жарт нарадзіўся зараз, што Сергей Чалы прызнаў свой канал экстрэмісцкім, ну, тому што, а колькі можна чакаць? Всіх папрызнавалі ўжо? Адстаў. Я б на яго месцы звярнуўся б да кампетэнтных органаў, каб прызналі. Да, і даў бы доказы. А вось это, а вот я заклікаў, а вось я это. А то мяне мае паважаць просто ўжо так, не а то будуць, ходзіш якби. як просто пляваны. І плюс- Шрайбман ходзіць весь тут в рэгаліях. Герой. А я просто, Чалы, ідзі ты. Ну і плюс непрызнанне статусу экстремиста, можно сказать, будет подозрение. А что это тебя не признают? Уже тое, што мы абмяркоўваем гэта з гэтымі вот такімі словамі, гэта вот зразумець, у якой ступені абсурду знаходзіцца ўсё гэтае грамадства. Абсолютно. Как экстрэмісты нейкія, як быццам людзі, якія складаюць гэтыя спісы, яны не разумеюць, што такое сапраўдны экстрэмізм і хто такія экстрэмісты. А я думаю, что не разумеюць. Не разумеюць? Я думаю, что я вельмі невысокага меркавання і думкі вось пра гэтых людзей, якія... Ну, потому что калі яны А і Б не складваюць пра то, як ім жыць далей... Так, ладно. Ёсць у меня такая навіна тады. Я ўзгадаў. Нарэшце. Навіна... У Менскую філармонію. Так. А у меня есть проект. У Менскую філармонію класс. прыйшла такая ад адной асобы, якая займаецца шмат дзесяцігоддзяў, дарэчы, займаецца куратарствам культуры. Донос прыйшоў. Так. Назовем У так. філармонію прыйшла такая разабрацца, калі ласка. З гэтым прыйшоў данос, што вось там нейкія «Жоўтыя зоркі» называецца пастаноўка, яна пра Халакост, пра Канцэрт памяці ахвяраў Халакосту, так. Гэта тэма балючая для шмат каго, і для нашай тэрыторыі асабліва балючая, бо у нас это вельмі разгортвалася, і былі гэтыя лягеры. Вось. Ну і прыйшла такая не ананімка, а тут я агучу прозвішча імя, Івана Никифорова. Прыйшла такая паперка, ну, я не ведаю, он, напэўна, факсам там даслаў.
ці як-небудзь яшчэ, ці смс напісаў, што просьба разабрацца з гэтымі людзьмі, таму што ў гэтых пастаноўках задзейнічаныя, па-першае, людзі, якія ўдзельнічалі ў пратэстах, это музыкі, хутчэй за ўсё, ці акторы нейкія, а па-другое, там сродкі ад гэтага ідуць у тым ліку і на паганы апазіцыйны гарадзенскі хоспіс. А вы ведаеце, што дырэктар гэтага хоспісу, што яна ж экстрэмістка вядомейшая. Таму вы, калі ласка, разбярыцеся. І вось гэта прыйшло, канешне, што Міністэрства культуры, этой куратарцы, якая шмат гадоў займаецца этой культурай, займаецца тым, каб не прапусціць нічога. Это дрыга? Я не называл это прозвище. Ну, такая страшная женщина. Можно просто погуглить. Страшная, я прозвище не называл. Я назвал. Мне можно. И не описывал ей везде. Вось. Яна тады даслала ў філармонію. Там, конечно, начальство, о боже, что у нас тут отбывается, и все это забранить, то есть снять. Ну, вось узровень... А фашисты все равно мы. А фашисты все равно мы. Узровень ты правильно сказал. Гэта таксама люди там сидять, калі мы можем казаць про полковника, ці там про нейкага там подполковника с фуражками, а у филармонии люди сидят некоторые адукации все ж таки. Яны могли бы написать, что да вы что? Тут все, ну, про что вы говорите? Ну, это ж присвечено ахвярам Холокосту. Не... Тут же спрацавала. Такие бездумные абсолютно люди. Еще вот так само наконт про культуру, калі заговорили, и про эту бездумность, можно згадать не на гэтым, на минулым тыдні, что правда было, але працяг зараз адбываецца, это чистки сярод працаўнікоў якраз культуры за гэта спектаклю, які ў Віцебску быў за лозунга «Жыве Фландрия». Вот, и это вот, как бы, працягваецца, як бы сёння культуру эту падчышваць. Ну, тут я наадварот просто буду, напэўна, не той, каб салідарнасць тымі, каму не спадабаўся «Жыве Фландрия». Ну, я просто, калі некаторыя тэатральныя суполкі, калектывы тэатра думалі, што можна спакойна адсядзецца ў этой сітуацыі, ніяк не рэагаваць на яе. І, можа быць, там эзопавай мовай, як было прынята там у Савецкім Саюзе, як любімаўскія пастаноўкі, там нешта Высоцкі праспяваў, там нешта. І вот мы таксама, гэта не атрымаецца. Будзе альбо так, альбо ніякіх намёкаў, ніякіх «Жыве Фландрия», гэта не пройдзе. Ой, Лявоня, а ты не про себе ты зараз так само сказал? Потому что, как бы, вот ты не назвал дрыгу, скажем, там, не назвал ще когось, ну, а что Валера, это поможет? Я ясно, что, каб я один сидел тут, я бы всех бы назвал, но у меня же есть... Я. Так. Есть для этого я. Добре, яшчэ што? У мяне як бы з навінаў як бы ўсё, што я сабе адзначыў. Магчыма, ты хацеў бы штосьці дадаць, што на гэтым тыдні яшчэ такое важна адбылося? Ну, я нешта, мне здаецца, я вот ўсё і прыгадалася. Я нават сам прыгадаў дзве навіны. Ну, это для заслуженного наставника это уже... Я думаю, что наступный раз потому уже что можно будет... уже память не тая, ведаеце. Ну, разом з гэтым, я думаю, что наступны раз, калі мы сустрэнемся, то можно будзе уже прадстаўляць себе і яшчэ і як мой калега-журналіст. Потому что по навінах... Журналіст-аматар. Журналіст-аматар. Хотя пэўны час ж меў нават такую корачку. Малодшы рэдактар. Выдатна. Добра, тады хіба што на гэтым ўсё, і, магчыма, у цябе, як у педагога, як бы, ёсць што сказаць нашым гледачам. Толькі улічы тое, што нас глядзяць з розных бакоў барыкады, як бы, магчыма, это розныя словы, альбо штосьці супольнае. Я часта гэты месседж адпраўляю беларусам. Не буду новым нават у сваім амплуа. І гэта не новы месседж. Даўным-давно ўжо сказаны, ён не адным чалавекам, вельмі такімі сур'ёзнымі, вельмі людзьмі, як кажуць, рэферэнтнымі людзьмі. Не бойцеся. Калі ласка, знішчыце ў сабе весь гэты страх. Не бойцеся, беларусы. Гэта быў Лявон Вольскі, якога насамрэч і не мае сэнсу прадстаўляць. Яго ведае кожны беларус, незалежна ад таго, па які бок і чаго ён знаходзіцца. Лявоне, дзякуй вялікі за сённяшнюю размову.
Я Валер Русель, господарство. Не забывайте ставить подобайки, писать комментарии, подписываться на канал, делиться нашими видео с своими сябрами и не сябрами, потому что, коли и не сябры будут глядеть сенсовный контент, то з'является все-таки больше шансов, что однойче они станут нашими сябрами. На этом все. До зустрічі.